культуру, пра творчасць у нашыя складаныя і палітычныя палітызаваныя дні. Але сёння у нас, канешне, размова будзе вельмі блізкая да таго, што адбываецца, нягледзячы на тое, што яна прысвечаная эсэ, культоваму эсэ, якое напісана 100 гадоў таму. Сапраўднае прозвішча Канчэўскі напісаў эсэ «Адвечным шляхам», якое, у прынцыпе, не бракуе перачытаць беларусам сёння, перачытаць і падумаць пра тое, што там напісана. Менавіта гэта мы і будзем абмяркоўваць сёння ў творчай кухні, таксама творчы метад Ігната Абдзіраловіча і шмат што іншае. З намі на сувязі Андрэй Антонаў, біёграф, філосафа, беларускага філосафа Ігната Абдзіраловіча. Прывітанне, Андрэй. Прывітанне, Павел. Можна сказаць што-небудзь, каб мы зразумелі, што вы на сувязі, што вы нас чуеце, што мы вас чуем, і гэта класна. І Марыка Мартысевіч, беларуская паэтка, медыа-менеджерка, таксама у нас удзельнічае ў стрыме, спецыялістка па Ігнаце Абдзіраловіча, падзеліцца з навінамі. Па спецыялістах па Ігнаце Абдзіраловіча. Спецыялістка па спецыялістах па Ігнаце Абдзіраловіча, і гэта, насамрэч, недрэнна і вельмі добра. Рады вас усіх бачыць і чуць, сябры. Андрэй, першае пытанне ад мяне да вас. Вось постаць Абдзіраловіча, яна вельмі непапулярная сёння. Яго не праходзяць, як мне здаецца, у школах, яго няма ў праграме, яго няма ў нейкім агульным дыскурсе, нават такіх адукаваных практыкаваных культурных людзей. Чым яна важная, чаму яна мусіць на галовах? Я не ведаю, ці ідзе эфір, ці я ў гэтым эфіры. Ідзе, просто у мяне асабіста Павел завісае. І мне таксама. Але давайте я тады, у прынцыпе, як бы сказаць, гэта пакіну наш эфір, таму што сапраўды перадам бразды праўлення каму-небудзь іншаму. Добра, давай я, напэўна, правяду эфір, тым больш, што, мне здаецца, мы все разумеем, што хоць літаратары і журналісты, як мы з табой на нашым самым першым эфіры жартавалі, то побач, то поруч 1-0, але сёння, на жаль, мы павінны трымаць журналісцкую супольнасць у атацы, которая не адбылася, і Павел, я думаю, што ў самых гушчы падзеяў. Вось, таму я думаю, што дзякуй вялікі за магчымасць нам пагутарыць. Мы самі даму рады з нашым эфірам, Павел. Да пабачэння. Вось, плёну вам поспеху у камандзе Еўрарадыё. Шановныя гледачы, так, я пераняла ад Паўла мадэрацыю. Я цяпер буду задаваць пытанні Андрэю. Больш за тое я скажу, што я ініцыявала менавіта гэтую нашу сустрэчу, таму што для мяне, напрыклад, нягледзячы на тое, што я выпускніца беларускага калегіума, дзе творчасць Ігната Канчэўскага гэта цэнтральная філасофская дактрына пачатку 21 стагоддзя, я пра яго ведаю вобмаль. І не таму, што я не чытала ці не рыхтавалася, а таму што, в прынцыпе, да сёння гэта ўсё яшчэ загадкавая, таямнічая для большасці абдукаваных нават у Беларусі людзей постаць. І таму менавіта вельмі хацелася б зазірнуць на творчую кухню ў Вільню, менавіта да Андрэя Антонава, які акурат з нас усіх, можа быць, з усіх беларускіх пісьменнікаў найбліжэй да гэтай спадчыны, і з самага пачатку, з 80-х, в прынцыпе, спрычыняецца да яе аднаўлення, адраджэння і вяртання у публічны абсяг беларушчыны. Па-перше, я хочу таксама сказаць, што чаму менавіта у траўні мяне цікавіць Канчэўскі, таму што у канцы 2020 году разам з шэрагам беларускіх маладых літаратараў
мы называем себе міленіялы, як бы паміж бумерамі і зумерамі такі прымасціліся. Мы вырашылі заснаваць такую кніжную серыю, якая атрымала назву «Градус», яна будзе выходзіць у выдавецтве Дмітра Коласа, і яе канцэпцыя – гэта новы канон літаратуры на беларускай мове. Мы просто будем выдаваць кніжкі, которые лічым вартымі прачытання па-беларуску ў гэтай серыі. І відавочна адна рэч, што ў 21 годзе, на 100годдзе напісання канчэўскім эсэ «Адлечным шляхам», невялічкага, але вельмі важнага тэксту, гэты тэкст ляжыць толькі ў інтэрнэце, на сайце беларускай культуры, але людзі не могуць прыйсці ў кнігарню і набыць яго, як у кожнай краіне адбываецца самым галоўным тэкстам, які, напрыклад, з маленькім прынцам Антуан де Сент-Экзюпері вы заўсёды можете прыйсці ў французскую любую кнігарню і купіць асобнік. У Беларусі Канчэўскі яшчэ не атрымаў такога шанавання, і таму мы вырашылі проста перавыдаць кніжку і прынцыпова у цвёрдай вокладцы, таму што гэты аўтар, нам здаецца, заслужыў добрага выдання. І вось сёння на сайце тэхналогіі онлайн-краме стартавала перадзамова на выданне кнігі, якая вось выйдзе друкам. Гэта першая крыніца, фактычна. Мы просто перапісалі тэкст з выдання 21 году, якое зрабілі беларусы ў Вільні. І таму я заклікаю вас чытаць гэтую першую крыніцу, калі вы ніколі не чулі пра Канчэўскага, і даведвацца пра яго філасофскую думку. Вось менавіта да Андрэя я хацела б звярнуцца з вельмі вялікім колькасцю пытанняў, якія мне накапіліся, і заўсёды выкарыстаць магчымасць як бы для сябе штосьці даведацца, і заадно мы адукуемся разам, можа быць, з нашымі чытачамі. І таксама я запрашаю вас дасылаць у наш YouTube-канал пытанні найперш да Андрэя. Я, конечно, таксама адкажу на пытанне пра кніжку, але мне здаецца, што трэба скарыстаць магчымасць нашага зуму, тым больш, што Андрэй Антонаў рэдка выходзіць у космас з сваёй капсулы літаратара і мастака. Вось, і акурат гэта добрая нагода пагаварыць, можа быць, пра беларусаў Вільні, але менавіта і пра Канчэўскага. Маё першае пытанне, Андрэй. Яно будзе пытаннем, якое б задала дыспетчерка кол-цэнтра. Як да вас звяртацца? У 90-е гады вас многія ведалі як аўтара «Нашанівы», который пісаў пад псеўданімам Андранік Антанян. І раптам вы выступаеце ўжо пад такім славянскім іменем у 21 стагоддзе. Раскажыце, як адбылася такая персанальная змена і што хавалася за гэтым псеўданімам? Можа быць, для тых, хто не ведае, я, напрыклад, не ведаю. За гэтым псеўданімам нічога не хавалася. Ён пачаўся ад подпісу Андранік. Гэта маё хатняе імя. Я часткова я мяшанец армянска-беларускі. Гэта да пэўнага моманту я не заўважаў, але нейкі час у падлеткавым узросце гэта паціху пачало з мяне лезці. Я не меў ніякіх кантактаў шчыльных з армянскай культурай. Я рос амаль звычайным беларусам, але потым гэта з цябе пачынае лезці, і спачатку ты з гэтым змагаешся, а потым пачынаеш гэта ўспрымаць як частку сябе. Антаняна прыпісаў ужо Сергей Іванович Дубавец. Друкаваўся нейкі вялікі мой тэкст, і подпісу Андранік ужо не хапала для жанру сюжэту, для жанру газеты «Нашаніва», бо містыфікацыі, такая гульня з чытачом была адным са складнікаў шарму гэтага выдання. Адным з, таму што тых складнікаў было вельмі шмат. Гэта рабілі таленавітыя людзі, і я вельмі рады, што хоць неяк так далучыўся. Таму быў Антанян, і ёсць ён Антанян, і я проста у нейкі момант я пачаў рабіць ужо больш нейкія навуковыя тэксты, і літаратурная гульня, там не мае
ніякага вялікага сэнсу, але калі я раптам пішу нейкія рэцэнзіі, то я подписываюся все ж Антонянам і літаратурныя нейкія тэксты, то все ж я часцей подписываюся Антонянам, чым Антонова. Это такая гэта класная пазбежная. Я вельмі люблю гісторыі падвойнай ідэнтычнасці і таго, як гэта праяўляецца ў людзях у розныя гады. Вось, і, дарэчы, віленскі ёсць анекдот, напэўна, часоў менавіта Канчэўскага пра братоў Івановскіх, з якіх адзін пачуваўся беларусам, адзін літоўцам, адзін літовісам, адзін палякам, і маючы пры гэтым тых самых бацькоў. То бок гэта было пра... Тых самых бацькоў, і яшчэ яны былі фольксдойче да ўсяго. Маці была немкай, і іх кар'ера у часы вайны, яна звязана менавіта з гэтым момантам. Так што... Мы зараз гаворым пра іншых братоў, пра іншых беларусаў. І я хачу зноў жа працягнуць пытанне, якое не змог задаць нам Павел Свердлоў, але мы з ім супалі, у прынцыпе, у тым, што мы хочам даведацца. Я хацела б вас папрасіць зараз паспрабаваць вельмі каротка, можа быць, пару хвілін, уявіце сабе людзей, якія ніколі не чулі гэтага імені, яны беларусы, яны чытаюць па-беларуску, але пры гэтым яны абсалютна упершыню чуюць пра існаванне такога пісьменніка Ігната Абдзіраловіча, Ігната Канчэўскага. Можаце расказаць, хто ён такі? Хто такі Ігнат Канчэўскі? Ігнат Канчэўскі – гэта беларускі пісьменнік, які пакінуў вельмі маленькі, але вельмі плотны корпус сваіх тэкстаў. Гэта эсэ і 1,5 десятка вершаў, так? Я ўжо на памяць не памятаю, колькі іх рэальна захавалася. 11. 11. Мы налічылі 11 у нашым перавыданні. Можа, 12 дзе ёсць. Ён публікаваўся два псеўданімы дакладна. Пра падвойную ідэнтычнасць там ужо патройная. Гэта Ігнат Канчэўскі, Ігнат Абдзіраловіч і Ганна Голубянка. Ёсць два тэксты, якія я лічу, што яны павінны ўвайсці і быць, і яны ёсць у гэтым каноне беларускай літаратуры і беларускай культуры. Гэта эсэ «Адвечным шляхам». Для мяне гэта вельмі пазітыўны тэкст, які кажа, што з яго я вынес асноўная думка, што творчасць – гэта грунт, падмурак усяго таго, што мы робім, і творачы, руйнуеш, і руйнуючы творыш. Гэта вельмі, нібыта все вельмі проста, але тэкст вельмі тэмпераментны. І другі верш, які я лічу, мусіць быць у школьнай праграме, прынамсі, гэта верш «Мы разам». Ён пражыў вельмі кароткае жыццё. Здаецца, на маёй памяці я не магу вспомніць другога беларускага літаратара, які нарадзіўся ў Вільні і памёр у Вільні. Звычайна гэта. Нейкім дзіўным чынам ён не трапіў у канон, ні заходнебеларускі, ні усходні. Усходнебеларускі ён трапіў ужо як забаронены твор у 30-е гады. Ён не трапіў чамусьці ў канон заходнебеларускай літаратуры. Віленскае беларускае кола пра яго ведала вельмі, ведалі пра брата Арсеня Канчэўскага, які пахаваны ў Менску, пра старэйшага брата не ведалі. І ягонае адкрыццё звязана з працамі 70-х гадоў. Гэта Владзімір Каліснік. І ён таксама ён не публікаваў, але гэта былі ўзгадкі як чалавека, які троху быў вядомы у коле сацыял-рэвалюцыянераў, левым коле віленскага, беларускага андэграунда. Не толькі беларускага, гэта проста быў левы андэграунд, і шэраг беларусаў там адыгрывала даволі важныя ролі. І
ось яго як прыцягнуў для карціны, для паўнаты карціны, як брата Арсеня Канчэўскага, гэта молодшы ягоны брат. І так патроху пайшло-паехала. Пачатку 90-х выйшла першае ягонае, ну, другое, пасля 21-го году, асобнае выданне, і, ну, патроху пачало круціцца. Андрею, у меня аккурат хочу тут перапыніць крыху вось наконт 80-х, 90-х. Здаецца, вы былі тым беларусам, які свядома пераехаў у Вільню акурат 80-е. Не, я пераехаў, я прабачаюся, значыцца, каб не было блытаніны, значыцца, я в Вільню пераехаў несвядома, не ў 80-е, я пераехаў у 93-м. Несвядома. Ну, так склаліся абставіны, я не вельмі замарочваўся. Просто я хацеў пераводзіцца з Масквы, і у Менску мне неяк не вельмі спадабалася. Быў варыянт з Магілёвам, і перад гэтым варыянтам, як ехаць у Магілёў, я паехаў разам з сябрам у Вільню, і неяк тут, ну, нечакана даволі паступіў у педагагічны універсітэт. Так склалася. Ясна, то гэта абставіны. Але зноў жа вы, ну, як бы такі рэзідэнт, беларускі рэзідэнт у Вільні, і мне акурат вось цікавы момант. Вы сказалі, пашло-паехала, но вось што ў гэтым пашло-паехала? Вось акурат Ігор Бабкоў у красавіку, у траўні зараз часта згадваюць Абдзіраловіча, таму што вось стагоддзе эсэ, і Бабкоў апісвае, як Алесь Беляцкі калісьці прынёс кудысьці вось у часопіс, прынёс гэтыя вось аркушыкі з адвечным шляхам і сказаў Абдзіраловіч, але ніхто нават не зразумеў, пра што гаворка, што гэта за твор. Вось як, хто, ну, як яго паднялі з небыту? Потому что одна рэч напісаць, а іншая рэч прачытаць. Тое самае, як вось у мяне такая асацыяцыя філалагічная, вучнёўская са словом пра паход Ігоравы, так, который таксама быў занядбаны, пакуль яго не прачыталі ў 19 стагоддзі, фактычна. Вось, гэта параўнанне, таму што я па гэтым... Але, ну, допустим, што гэта быў арыгінальны помнік, сапраўды, што частка гэтай загадкі Ігната Канчэўскага палягае ў тым, што нейкім такім мне незразумелым чынам гэтая сям'я выпала з беларускага, як гэта сказаць, з беларускай арбіты. Хоць там як бы Ігнат Канчэўскі памёр вельмі маладым, ён фактычна ў беларускай літаратуры не прабыў 2 гадоў. Гэта, ну, вельмі мала для... Ну, давайте сёння паглядзім, вы сябе называеце маладымі пісьменнікамі, але на самой справе вы ўжо 2 дзесяцігоддзі ці 3 дзесяцігоддзі літаратуры. 15 прыкладна, да? Так. Я лічу сябе пачаткоўцам, але ў літаратуры там з 89-го году. Гэта, ну, мае дзеці не вераць, што людзі наогул столькі жывуць. Таму вельмі кароткі адрэзак часу, і я лічу, што любая пасмяротная слава, любы пасмяротны статус пісьменнікаў вельмі моцна. Я гэта, і не толькі па пісьменніках, я гэта гляджу па мастаках, па фатографах, па ўсяму, любому культурнаму, па людзям з культурнага поля. Вельмі моцна залежыць ад сям'і. З сям'ёй здарылася так, што папулярызатарам і прамоўтарам ягонай творчасці быў малодшы брат Арсень. Гэта ключавы чалавек у гісторыі з'яўлення такога паэта, бо гэта менавіта ён дасылаў, гэта ён перапісваў рукапісы брата. Ён займаўся гэтым. Арсень, але Арсень потым сышоў зусім канкрэтна ў палітычную актыўнасць, палітычную дзейнасць, доўга сядзеў, потым выехаў у Савецкі Саюз, дзе памёр маладым, загінуў.
хоць у прынцыпе ну тут упэўненыя, што яго забілі. Засталася жонка і дачка, але жонка і дачка выехалі. Яны выехалі адразу пасля смерці Ігната ў Варшаву. Арсения, после смерти Арсения. Пасля смерці Ігната. Ігната, дачка і жонка і дачка Ігната засталіся, і яны адразу аддаліліся ад сям'і і зніклі з далягляду. Яны не з'явіліся, яны парвалі стасункі з сям'ёю яшчэ да Другой сусветнай вайны. І калі гэтыя людзі не займаюцца, хто будзе займацца тваёй прамоцыяй? Да ніхто. Ігор Бабкоў і Андрэй Антонаў. Гэта все вельмі далёкія людзі. Гэта, у мяне і у Ігора Бабкова, і у Андрэя Антонова, і у Ціхана, і у цябе ёсць мільён справаў, і, гэта, 29-я справа, 17-я, 15-я. Гэта жыццё. Мусім, што у нас ёсць дзеці, і мы больш пра іх рупімся, чым пра чужы наробак. Гэта аб'ектыўна. Так што вось так не пашанцавала чыста біялагічна, я б сказала. Вось так ёсць. Хоць усе прадпасылкі былі да таго, каб ён застаўся, каб гэтае зерня выйшла, але не склалася. Тут шкада, конечно, что жонка, можа, і не разумела, что ён піша. Все вельмі добра разумела. Але чаму яна так... Не ведаю, можа, памерлі, можа, што... Тады зніклі, яго жонка і дачка просто зніклі, пра іх нічога не вядома. Пасля 30-х гадоў у мяне запісана, у якія апошнія, калі былі апошнія іх лісты, але ў 30-е гады трэба было парадкаваць спадчыну на дом, захаваўся дом, якім нарадзіліся і выраслі браты Канчэўскія. І трэба было, там памёр нехта з бацькоў, здаецца, бацька, і трэба было парадкаваць спадчыну, і яны ўжо не з'явіліся. Да таго не было нейкай сувязі, але ўжо іх шукалі праз, все роўна, натарыят шукае спадкаемцаў. Зразумела. То бок, правильно я разумею, што, ў прынцыпе, Ігнат Канчэўскі застаўся для нас аўтарам адвечнага шляху, эсэ адвечным шляхам, і менавіта, прабачце зноў за такую раптоўную спантанную асацыяцыю, гэта такі крыж Ефрасіні Полацкай, так, которая сабе зрабіла гэты крыж, замовіла, напісала на ім пра Ефрасіню, і цяпер, фактычна ён застаўся помнікам яе дзейнасці такой, і адвечным шляхам, калі б не гэты тэкст, просто не тое, што там напісана, так, вось. І для мяне гэта таксама такая гісторыя, што літаратура яна перамагае, урэшце рэшт. Так. Для мяне гэта таксама вельмі пазітыўна. Яшчэ магу сказаць, што даклад адвечнага шляху, так, ён быў надрукаваны ў 21 годзе. І у мяне запісы захаваліся, просто цяпер на памяць не магу дакладнасць лічбаў ўзяць, але ў 39 годзе была рэвізія ў беларускай кнігарні, і значная частка накладу адвечнага шляху за 18 гадоў не прадалася. Гэта мусіў даспець, чытач мусіў даспець да твору. Хоць, там няма нічога, чаго б не мог з'есці тагачасны гарадскі беларус. І гэта не тое, што гэта дзіўна, але насамрэч, калі вось мы рыхтавалі твор да друку, я яго перачытала, ужо сённяшняя беларуская, не маладая беларуская студэнтка, а сённяшняя. І я зразумела, што фактычна Ігнат Канчэўскі, хтосьці яго даслаў, можа, у капсуле часу на стагоддзе наперад, і ён напісаў Беларусь сёння, а не тую Беларусь, которая была тады. І гэта просто фантастычна, зноў жа слова Ігора Бабкова, так? Гэта рэальна фантастыка, таму што вось тая ж яго прынцып няспыннай творчасці, так? Гэта крэатыўнасць, которая зараз аснова цывілізацыі фактычна сучаснай. Але для мяне, дарэчы, калі ўжо казаць пра лірыку, пра асабістае, я таксама вельмі захаплялася ліючыся формай, творчасцю, як няспынным працэсам у гэтым
гэтым канцэптам у эсэ, але вось акурат апошняе прачытанне мяне прымірыла з тым, што ён, як я тады казала, навошта ён піхае ў такі прыгожы паэтычны твор эканоміку, так? Ён пісаў пра кааперацыю, гэта ягоная спецыяльнасць, і тут я разумею, што кааперацыя гэта ёсць наша салідарнасць і супольнасць, і мы разам, і гэта такі інсайт, который мог прыйсці толькі з досведам, так? Толькі з часам. Вось, таму для мяне гэта таксама як бы такі момант, ну, і быццё паміж само па сабе, но я насамрэч не хацела разводзіць філасофскую дыскусію. Больш вот акурат я хочу расказаць пра нашу кнігу. Андрэю, мы вам дашлем, канешне, асобнік, но мы зрабілі адну як бы канструктыўную змену ў тэксце. Там на ўвесь тэкст была адна зноска рэдактара Тихон Черенкевич. Нет, это не редактор. Я так подумал, что это мог быть хтосьці, это мог быть ці брат, ці Леопольд Родзевич. Я думаю, что это нават не Гарэцкі рабіў. Ну, вось версія Тихона, што гэта мог зрабіць рэдактар, рэдакцыя нашай думкі там падпісана. Тады рэдактарам быў Максім Гарэцкі. У любым выпадку людзі, якія друкавалі гэты тэкст, хтосьці не ўтрымаўся і выпісаў гэтую заўвагу, што вось з гэтай тэзай аўтара мы не згодны, но мы, ну, в сэнсе, што дзеля дыскусіі, канешне, мы даем яму слова, але ў прынцыпе, на жаль, вельмі мала матэрыялаў па беларушчыне, каб мы маглі просто ў межах вот газеты развернуць гэтую дыскусію. Зноў жа, все дыскусіі пра Канчэўскага, то бок сэнс такі, што і тады гэты твор быў выразна палемічным, калі была гэтая заўвага. Мы гэты просто каментар вынеслі ў канец, ён застаўся ў кнізе толькі не ў сваім тэксце. Але ж уже нават калі людзі замаўляюць эту кніжку у нас праз інтэрнэт, пішуць, што я не згодны з Канчэўскім, я хочу, ну, як бы ён неправільна казаў пра развіццё Беларусі. Ну, сэнс такі, што гэты вось імпульс да палемікі, ён як бы, ну, трывае да гэтага. Так, і больш за тое, праект Абдзіраловіч па даследаванні гэтага твора, который разгортвае бабкоў, праект летучага універсітэта, дзе вывучаецца таксама Абдзіраловіч, Канчэўскі, яны, вось, можа быць, хтосьці ласкава, Дар'я, наш анёл нашага эфіра, можа, дашле спасылку на матэрыялы летучага універсітэту, які рупліва сабраў усё, што ёсць онлайн па Канчэўскім, у тым ліку, дарэчы, фільм, у якім галоўны герой Андрэй Антонаў, фільм «Дзесяцігадовай даўніны», так, дзе вот акурат таксама адкрываецца асоба Канчэўскага для беларусаў, і невялічкі дакументальны фільм, 8-хвілінны, но ён варты прагляду, калі вы не ведаеце пра Ігната Канчэўскага. І таксама давайте, можа быць, пагутарым перад тым, як перайдзем да самой вашай кнігі, которую вы пішаце, можа быць, патлумачым людзям гульню, так, гэтую вось з псеўданімам. Як вот усе, ён быў Ігнатам Канчэўскі, падпісваўся Ганнай Галубянкай, але менавіта эсэ «Адвечным шляхам» выйшла пад псевданімам Ігнат Абдзіраловіч, што канкрэтна адсылае... Не толькі, в сэнсе, ён часта выкарыстоўваў псевданім Ігнат Абдзіраловіч, і яшчэ выкарыстоўваў... Гэта была канспірацыя, альтер-эго, што гэта было? Гульня? Ну, я думаю, што ён проста вельмі... уражаны быў творам Максіма Гарэцкага «Дзве душы», і штосьці з героя, нейкая рыса, яму запала, ніякай канспірацыі. З псеўданімам Ганна Галубянка все яшчэ больш складаней. Ганна Галубянка — гэта ягоная, гэта стрыечная сястра, стрыечная ці трэцяй лініі сястра Браніслава Тарашкевіча і Ігната Канчэўскага. Яны былі сваякамі, так? Даволі далёкімі, але, ну, такія за сталом на пахаваннях, ну, сустракаюцца. І Ганна Галубянка, ёсць, прынамсі, адзін ліст яе да Браніслава Тарашкевіча у Петербурзе. Паводле легенды, яна памерла маладой, і у яе памяць Ігнат Канчэўскі ўзяў гэты псеўданім. Яе імя сустракаецца сярод гледачоў беларускіх спектакляў. Я знайшоў на квітках яе імя, што на яе імя было там пару квіткоў узятыя. Але
аказалася, што Ганна Голубянка пражыла доўга і шчасліва, ну, не ведаю, ці шчасліва, але да 80-х гадоў. І што гэта было? І чаму... Можа, нешчаслівае каханне якое-небудзь? Не ведаю. Ну, тут цяжка сказаць, у яго была жонка і такі мезальянс такі, што яны сышлі ад сям'і, выйшлі з дому. Там якраз з жонкай все вельмі, ну, такі вельмі на эмоцыях такая сям'я павязаная была. Так што я не ведаю, вось матывацыя Ганны Голубянкі мне невядомая, і да апошняга моманту я не бачыў ніводнага тэксту Ігната Канчэўскага, які быў падпісаны Ганна Голубянка. Я падумаў, што гэта маглі зноўку ж яго... Леапольд Родзевіч таксама стрыечны брат Ігната Канчэўскага. Яны ўсе павязаныя, гэта беларускі гэты левы андэграунд, ён даволі моцна сваяцкімі сувязямі павязаны. Можа, хто са сваякоў пісаў. Але я знайшоў арыгінал аднаго вершу, дзе падпісаны рукой Канчэўскага, і гэта адзіны верш, які напісаны рукой Канчэўскага і падпісаны Ганна Голубянка. Значыць, все сходзіцца, але Ганна Голубянка пражыла да 80-х гадоў. Гэта, асобная гісторыя. Яна будзе ў кнізе? Будуць шмат такіх, кніга пабудавана на такіх пабочных сюжэтах, як шукаецца герой. Вось, я хотела, Андрэй, акурат спытацца пра гэта. Можна падрабязней? Я, значыцца, менавіта цяпер ужо да вас, як да аўтара біяграфіі, ёсць вельмі шмат спосабаў напісаць пра пісьменніка, так, пра асобу нейкую, жыццё знакамітых людзей, наратыў стандартны, нарадзіўся, памёр. Можна, напрыклад, пабудаваць гэта як дэтэктыў, як Геннадзь Кісялёў зрабіў з гісторыяй аўтара Тараса на Парнасе. Можна, спосабаў безліч, так? Скажыце, як бы вы апісалі жанр сваёй кнігі, як яна пабудаваная, і таксама ваша праца ў архівах, гутаркі са сваякамі, якія яшчэ, якія крыніцы ўвогуле таго, што мы прачытаем, я спадзяюся, калі-небудзь? Я спадзяюся, што мы гэта неяк прачытаем, і я гэта дапішу. Гэта хутчэй за ўсё дэтэктыў. Гэта спроба знайсці героя, сапраўднага аўтара. Таму што мае розшукі Ігната Канчэўскага, Ігната Абдзіраловіча пачаліся з вельмі далёкай кропкі. Яны пачаліся ад Максіма Гарэцкага. І гэта вельмі доўгі шлях, і гэты шлях, які я прайшоў. Якія крыніцы? Па-першае, гэта сямейныя архівы, гэта архівы дзяржаўныя, літоўскія, і звязванне з вядомых і невядомых матэрыялаў. На самой справе все ляжала даволі на паверхні, але па нейкіх прычынах той жа першы публікатар, першы чалавек, які ўвёў Ігната Канчэўскага ў беларускую літаратуру, ён чамусьці, па нейкіх сваіх прычынах не хацеў выдаваць крыніцы сваёй інфармацыі. І ён даволі моцна заблытаў гэтую, всю біяграфію і все гэтыя пошукі. Я думаю, што гэта бліжэй да дэтэктыву, чым да чагось іншага. Проста іначай не атрымліваецца. Ясна, і там будуць гэтыя таямнічыя гісторыі смерці Арсенія і загадка Ганны Голубянкі. Вось у нас ёсць пытанне ад Паліны Сцепаненка. Яна пытаецца: Андрэю, а сваякі з тых ліній, якія за сталом сустракаюцца, ці ёсць з боку Ганны Голубянкі? Я не ведаю наконт Ганны Голубянкі. Просто я ведаю, што засталася лінія, гэта у тым доме, дзе выраслі Канчэўскія, жывуць цяпер унук іх пляменніцы і з сям'ёй, і далей уже там ідзе род. Але яны, гэта старая
віленская сям'я, якая жыла на тым самым месцы, у тым самым доме. Я не ведаю, чаму міма яго праходзілі. Яна просто пад іншым прозвішчам, яна па прозвішчу бацькі, з якім маці не жыла, і таму многае заблытала. Яна хадзіла ў віленскую беларускую гімназію. Племянница? Племянница Канчэўскіх. Яна скончыла віленскую беларускую гімназію. У мяне нават ляжыць невялічкі тэкстик пра яе навучанне, як яна напісала ўспамін пра навучанне. Але у 60-е, 70-е, 80-е яна нідзе ў беларускіх справах не фігуравала. Хоць яна дажыла до 21-го стагоддзя, здаецца, ці до конца, я цяпер з гэтымі датамі год-два магу блытаць. Але яна, калі я пачаў шукаць Канчэўскага, яна яшчэ была жывая, і гэты чалавек, які, бачыў іх. Братоў Канчэўскіх. А вы з ёй сустрэліся? Не. Я просто все вельмі, таму гэта і дэтэктыў, што ўсё гэта, не вельмі, як казаў Венечка Ерафеев, марудна і не вельмі правільна. Таму, А на якой вы стадыі? Вы ўжо ведаеце злачынцаў? Вы ведаеце ўжо разгадку? Я ўсё ведаю. Мне трэба просто, сесці і пісаць. Гэта самае, можа, складанае. Сабраны матэрыял, так? Матэрыял сабраны, я некалькі разоў пачынаў і вяртаўся да гэтага тэксту, і цяпер я просто вырашыў зрабіць з гэтага, як я шукаю. Гэта больш ясна і зразумела. Тым больш, што многія пазла элементы, яны былі дзесьці пад кілімам упалі там ці яшчэ, не было. А з часам гэтыя элементы пазла пачалі выпаўзаць на Божы свет і зусім нейкімі нечаканымі. Можа, калі я пачаў гэта шукаць, і гэта быў просто не час яшчэ. Гэта, сапраўды, нейкая фантастыка, і все гэта сюжэты для такіх людзей, як Ігор Бабкоў. Але сапраўды, все пачало прыходзіць значна пазней, чым мы пачалі там шукаць. Я хочу нагадаць, што мы яшчэ чакаем ваше пытанне, калі вы хочаце нешта спытацца у Андрэя. А я хацела акурат маё пытанне наконт гэтых архіваў і пазлаў. Літаральна на гэтай тыдні просто ў Фейсбуку гісторыкі, гэта Ігор Барынаў з Расіі і грамадзянскі гісторык Александр Горны, яны фактычна за апошнія месяцы знайшлі ажно 2 фотаздымкі Канчэўскага у здаецца, у расійскім універсітэцкім архіве. І яны пра тое самае пішуць, што, як вы кажаце, што гэта все лежала на паверхні, і людзі амаль не цікавіліся. І не толькі Канчэўскім. Атрымліваецца проста, што беларусам не была патрэбна беларушчына, і раптам сёння гэтыя знаходкі проста фантаніруюць. І гэтыя фотаздымак, который з плямай сурдутнай, і літаральна яшчэ адзін знайшлі, літаральна новы фотаздымак. Так. І мне хацела удакладніць. Я думаю, што... Яны пішуць, што упершыню стала вядомая дата яго нараджэння, 9 красавіка па новым стылі, а 28 красавіка па старым. Гэта правда, ці вы ведалі раней? Ведалі? Не. Вядомыя ягоныя метрыкі ёсць. Божа, захавалася дамавая кніга, гэта, прынамсі, у Вільні, вельмі важны дакумент, і ў сувязі з тым, што дом не пераходзіў з рук у рукі, гэтая кніга на руках, і там, нават ёсць, пазнакі па часу мы можам, знайсці, у які дзень ён начаваў у гэтым доме, а ў якім не начаваў. Цікава. Пытанне такое ад Паліны зноў, які адрас віленскага дома Канчэўскіх, дзе ён знаходзіцца? Руту 4. Руту 4, гэта, я просто не ведаю Вільні. Гэта Антокаль. А на Антокалі? Такі раёнчык зялёны на прыгарадзе, так, недзе, да? Гэта калісьці былі манастырскія землі, і людзі, якія мелі нейкія ўзаемадачыненні з інстытуцыямі праваслаўнымі, маглі неяк атрымаць зямлю пад будаўніцтва, і бацька Канчэўскіх там пабудаваўся.
А вось я хацела, дарэчы, спытацца, мы кажам пра яго нашчадкаў зараз і пра сям'ю, сваякі, которые будуць фактычна ў яго доме. Гэта таксама унікальна, што звычайна мы маем справу рэдка справу з асабліва часу. Таму як бы гэта дэтэктыў цікавы. Так. І пытанне, а ці вядома пра далёкіх прэдкаў, пра паходжанне Канчэўскіх, адкуль яны шляхта? Так, все вядома. Так. А адкуль яны ўвогуле? Якога гербу? Не, там гербаў няма, і яны просто там гарадскія жыхары, яны трэба глядзець уважліва. Сям'я, якая там, яны заняліся гэтай ўсёй, як гэта сказаць, радаслоўнай, я ў яе не вельмі моцна зазіраў. Яны прыехалі з усходняй часткі сучаснай Беласточчыны. Гэта, але гэта у Вільні яны жылі там з сярэдзіны 19 стагоддзя, гэтая сям'я, і яны гарадскія працы. А адкуль тады, як у іх спрадзілася беларуская ідэнтычнасць? Это просто павеў часу? Гэта нейкі праява часу, а можа, тэксты, ты бачыла, і я бачыў тэксты, і што Арсеня, што Ігната, ёсць яшчэ частка, яны даволі грамотныя. Арсень пісаў дамоў, калі сядзеў у турме, па-беларуску жорстка. Я не ведаю, гэта... Я хацела... Гэта таксама містыка, таму што насамрэч я зноў жа скажу пра наша выданне, вельмі абураўся Зміцер Колас, што мы нейкія невычытаныя штукі вярнулі ў тэкст, там разнабой у напісанні у кароткага нейкіх словаў, але акурат я вырашыла, што варта так зрабіць, менавіта каб даць чытачу адчуванне першай крыніцы. І больш за тое, я думаю, што і Канчэўскі, як разумны чалавек, ён абсалютна не супраць быў бы пра 100 гадоў мець версію адаптаваную да сучаснай мовы беларускай, і таму я шчыра заклікаю усіх, хто нас чуе, выдаўцоў, рэдактараў, актывістаў, паглядзець на гэты твор не як на нешта закончанае, а менавіта як на няспынную творчасць і адаптаваць яго, можа быць, для сучаснага чытача. Таксама, дарэчы, я чула, што Макс Шур і чэшскія беларусы рыхтуюць пераклад на чэшскую мову. Ну і, ў прынцыпе, мне здаецца, што лёс гэтага твора толькі пачынаецца. Але я хацела задаць яшчэ два важныя пытанні для вашай працы. Першае пытанне, скажем так, напэўна, так, я задам все-таки пра Ігната Канчэўскага, а менавіта пра гэту містыку, пра містыку. У тым фільме 12-го году сваячка Канчэўскага паказвае рукой на нейкую алею, кажа, от недзе там яго пахавалі. Так. Ці вядомае магіла, месца, дзе пахавалі? Не, магіла невядомая. Не хавайце мяне ў цмантары, пахавайце мяне пры бярозе, так? Пры дарозе, на вярху зелянавай гары. Там щось будзе бяроза. Пад услоннем плакучай бярозы. І высокі пастаўце мне крыж. Памалюйте яго на зялёна. Хай у святую глыбокую выш ён працягне нямыя далоні. Вось пытанне. Вы думаеце, што гэта... Не, я не думаю, я ведаю. Я ведаю, значыцца, месца пахавання невядомае. Ягоная сваячка, яна архівістка. Таму многія рэчы яна вельмі моцна расшукала і знайшла. Ёсць у мяне, карацей, сітуацыя такая, сапраўды, быў крыж, як бы, мужчын у сям'і не засталося, гэтая магілка заняпала, было месца адзнакі бярозка, якая расла, і я гэтага не ведаў, але аказалася, што бярозы доўга не жывуць, як дрэва. І меткі гэтай няма. У архівах вайсковых могілак, менавіта там ён пахаваны. Чаму там, я таксама не ведаю, таму што сям'я троху ў іншым месцы. Таксама вялікае пытанне, чаму ён там менавіта. І, каб быў у адным сямейным склепе, то як бы все ж было б знойдзена. Але ён асобна пахаваны, чаму так не ведаю, няма у архівах ніякіх, у
дакументацыі могілак няма ягонага пахавання. Вось і так. Тое, што не Гэта было, можа быць звязана з тым вершам, дзе ён абяцае рэінкарнавацца. Ён, дарэчы, як вы пакаментуеце легенду, што ён быў першым беларускім йогам? Ён не быў першым беларускім йогам. Ён проста быў йогам, і ён быў моцна звязаны з тэасофскім рухам. Гэта сапраўды. І там, па-першае, рэінкарнацыя, а па-другое, все паводле вершу, знік знак, і все. Вось у вершы «Сакавік», дарэчы, ён, здаецца, і памёр у сакавіку ж. Я цяпер нічога не магу сказаць. Вось з сонцам ясноцветным, золатна-пякучым, у блакітах неба, пад дзіцячы крык, ласку пацалункаў веснавых нясучы, зноў закрасаваўся шчасны сакавік. Можа, хутка-хутка бледныя сухоты падрахуюць сумны свой жыццём расчот, акунуць тады я ў сінія высоты, там хістаць касмічны будзе карагод. А калісьці зноў пад змучанай зямлёю закрасуе вербай кволы красавік. Раніцаю светлай, з агнявой зарою на зямлю спушчуся пад дзіцячы крык. Ён нарадзіўся ў красавіку, фактычна ў сакавіку, але там ужо як бы... І вось ён гэтай вось паміранне ў сакавіку і нараджэнне ў красавіку, это такое, і як бы адсылка, па-моему, і да Ісуса, да воскресення, і да рэінкарнацыі. Мне здаецца, што загадак у Канчэўскім яшчэ шмат, і гэта проста можна ўзяць з тэкстаў і разгадаць іх, спрабаваць развязаць іх самому. Спрабаваць развязаць. І, Андрэю, у нас застаецца не так шмат часу, я зараз пагляджу, ці больш пытанняў мне не дасылаюць, але давайте з вами яшчэ апошнія хвіліны пагаворым менавіта пра вашу пісьменніцкую цяжкасці, лёгкасці, натхнення і тое, чым, у прынцыпе, супольнасць людзей зацікаўленых у Канчэўскім і беларускай літаратуры можа вам дапамагчы. Можа, не знаю, можа вам стаяць там, абмахваць вас ручнічком, каб вы пісалі камфортней, што вам трэба як аўтару? Таму што мне здаецца, што гэтая кніжка была б чаканаю і рэальна рэвалюцыйную для беларускай літаратуры. Я спадзяюся, што гэта будзе прынамсі цікава, таму што тое, што я рабіў раней, яно было плюс-мінус цікава, але у нейкі момант я страціў выразную матывацыю займацца такімі літаратуразнаўчымі, гістарычнымі розшукамі, таму што гэта... Я жыву далёка, я амаль не кантактую, я цяпер займаюся у жыцці, я не змог, не здолеў пабудаваць нейкую навуковую кар'еру, гэта, і можа вельмі добра. І чым, не ведаю, я думаю, што проста трэба мне працаваць, пісаць, і нейк гэта всё... я просто цяпер такі вельмі зручны час, вельмі добры, я апошнія гады займаюся больш фатаграфіяй, я як куратар выступаю, а цяпер у нас прынамсі вельмі моцнае абмежаванне на падобную дзейнасць выставачную, і таму я маю час вольны на... Коронавірус запусціў вас як пісьменніка, зноў перазапусціў. Як бы так, бо ты не можаш, фотограф, куратар мусіць рабіць выставы, а калі ты іх не можаш рабіць, ты мусіш штосьці іншае, маляваць, не ведаю, пісаць. Ясна. Я не ўмею. Я хацела яшчэ, у мяне такая вар'яцкая ідэя ўзнікла, я сапраўды вельмі полюбіла з самага пачатку, калі пачытала вершы Канчэўскага, і цяпер сабраныя пад адной вокладкай, яны, для мяне гэта такая сугестыя, і вось такая вар'яцкая ідэя ўзнікла. Я забыла гэтае слово грэцкае. А як вы думаеце, як паставіцца мэрыя Вільні, калі вось беларусы прыедуць і на нейкай гары пасадзяць бярозку, а побач паставіць зялёны крыж, пафарбаваны на зялёна. Акурат праз 2 гады, у 23-м годзе, будзе 100-годдзе смерці, і, можа быць, такі помнік сімвалічны, можа, ці вы чакаеце нейкай містыкі, што магіла знойдзецца? Як вы думаеце? Па-першае, плюс-мінус месца магілы, там, дзе паказала Тамара,
юстыцкае, яно там. Можна, як, напрыклад, з Францішкам Аляхновічым, сімвалічнае пахаванне. Там, цяпер шмат кантраверсіяў, аказалася, што там з дакументацыяй не ў парадку, але тым не менш все будзе, я думаю, все будзе нармальна, хоць не ведаю як. У прынцыпе, можа, мэрыя Вільні, чаму не, ёсць гэтыя беларускія арганізацыі, той жа Віленскі беларускі музейчык, таварыства беларускай культуры, хоць ім, у таварыстве беларускай культуры той Канчэўскі, можа, не вельмі актуальны аўтар, але все роўна ж, гэта ж разметка прасторы, яны, думаю, толькі забудуць, а для мэрыі няма праблем, гэта дрэва, бярозка. Мне здаецца, што гэта акурат... Я б садзіў дуб на самой справе, таму што з бярозкамі справа такая, што яны доўга не жывуць. Прынамсі, трэба вельмі кваліфікаваны дагляд. Мне так растлумачылі, і я б садзіў што іншае. Толькі вось адно. Тут, як бы, з дзеці, можа, слову, не вельмі добра выкідаць, но насамрэч гэта такі, з майго боку, гэта толькі такая романтычная ідэя. Мне здаецца, што таксама павінен прыйсці час, і беларуская супольнасць мусіць даспець да адкрыцця, поўнага адкрыцця Ігната Канчэўскага. У нас застаецца літаральна 3 хвілінкі. Так, дзякую вам вялікі за гутарку. Можа быць, у вас таксама ёсць нейкія пажаданні да творчай кухні, да пэн-цэнтра Еўрарадыё? Так я ж такі, я з самога дзяцінства, што ты хочеш, якія пажаданні? Няма, мяне все, як бы, да нормально. Тады я дзякую... І я дзякую за Так, я дзякую Андрэю яшчэ раз за гутарку. Я зычу вам плёну, я знаю па сабе, што сабрацца і сесці напісаць кнігу — гэта самае цяжкае ў пісьменніцтве. Я зычу вам гэтага волі, натхнення, вольнага і магчымасці да творчасці, таму што мне здаецца, што адкрыццё біяграфіі жыцця Канчэўскага — гэта адна з важных задач таксама беларускай супольнасці літаратараў. Вось. І, канешне, зноўку заклікаю чытаць «Адвечным шляхам», канешне ж, у нашым перавыданні у выдавецтве «Колас» у серыі «Градус». Гэта была творчая кухня, якую я правяла разам з Андрэем Антоновым, без, на жаль, Паўла Свердлова, які мусіў адысці па журналісцкіх пытаннях наш сумны трывожны час. Заставайцеся з нашымі эфірамі. Чакаем новых цікавых суразмоўцаў на гэтай кухні. Каранавіруснай кухні, так. Уже каранавірус скончыўся, творчасць працягваецца. Все, до побачення.